В літературному космосі існує планета, ім'я якої Раїса Боровикова. Менавіта гэта пісьменніца піша творы на розныя тэмы і прысвечаны яны як дзецям, так і дарослым. Раіса Андрэевна – тонкі лірик, неверагодны фантазер, аматар, знаўца гісторыі. Пісьменніца з'яўляецца аўтарам казкі «Астранаўты», урывак якого вы толькі што прагледзелі. Звярніце ўвагу на выставу. Тут збраны зборнікі Раісай Боровиковай. Мы раім вам прачытаць творы пісьменніцы, бо гэта фантастычна, займальна і неверагодна